Ласка і спокой нехай будуть з вами усіми у гэтым святым касцёле Божым і з Духом Твоим. Сідайте, калі ласка. Я перш за ўсё дзякую Богу Усемагутнаму за яго вялікую ласку. Заўсёды, калі гавару на пачатку нейкай прамовы «Дзякуй Богу Усемагутнаму», я ўспамінаю аднаго чалавека, ксяндза Юзефа Трубовіча. Калі ў мяне былі прыміцыі, я быў так захоплены падзякаю, што забыўся сказаць «Дзякуй Богу Усемагутнаму» і начаў дзякаваць усім, а ён мне заўважыў потом «Дзякуй Богу Усемагутнаму» на першым месцы. 30 гадоў уже помню гэта, ні разу не забыўся. Дзякуй Богу Усемагутнаму за гэту вялікую ласку, што мы сёння знаходзімся тут і што Пан Бог такі ласкавы для нас і міласэрны. Дзякуй вам, Ваша Экселенція, наш мітрапаліт арцыбіскуп Юзеф. Дзякуй вам, шаноўныя біскупы, Ваша Экселенція біскуп арцыбіскуп Эмерит Тадеуш. Дзякуй вам, Ваша Экселенція арцыбіскуп Казімір, біскуп Александр и бискуп Юрий. Сегодня собрались тут самые любимые мои бискупы, поэтому я особливым чином им дякую за это. Усіх шаную, але сегодня такая особливая. Вельми дякую им за их прибытие. Дякую вам, святары, что вы приехали сюда, чтобы разделить эту радость и со мною, и с нашей Столпецкой парафией. Широ-широ дякую. І сёстрам, якія прыехалі, таксама дзякую. І вам, дарагія браты і сёстры, дзякуй, што вы прыбылі, каб быць разам з намі, каб дзяліцца з намі са стаўпеччынай вось гэтай вялікай радасцю. І некалькі слоў з гісторыі гэтага касцёла. Тэма, якая натхняла мяне, будуючы гэты храм, была ўзята з рымскага імшала. Няхай Твой святы анёл занясе гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар. Поэтому дзеля гэтага ёсць два арханёлы на вокнах, арханёл Міхал і арханёл Габрыэль, якія бароняць гэтае месца. І яшчэ ў будучы будзе арханёл Рафал перад касцёлам, які будзе уводзіць у гэтае месца нас усіх і весці па дарозе да збаўлення, будзе аздараўляць нас. Умову на пабудаванне каменнага касцёла ў Стоўбцах яшчэ даўным-даўно айцы-дамінікане падпісалі з мінскім ваяводам Александрам Слушкам у 1623 году. Касцёл быў кансакраваны, гістарычны касцёл нас, у 1673 годзе. На жаль, быў знішчаны ў 50-х годах мінулага стагоддзя. Фундамент касцёла і часткова крыпты касцёла знаходзіліся пад стадыёнам сярэдняй школы нумар 2 горада Стоўбцы, а сёння гэтае месца перададзена парафіі. Першую фундацыю для касцёла дамініканцаў зрабілі, як я ўзгадаў, кашталяны ваявода мінскі Александр Слушка са сваёй жонкай Софіяй Канстанцыяй Зяновічаў, са згоды віленскага біскупа Ястафія Валовіча, як узгадаў ужо ў 623 годзе. Манахаў-дамініканцаў асадзілі ў драўляным касцёле, асвечаным пад тытулам Марыі Магдалены у суседняй Кавалёўшчыне, сёння тэрыторыя вёска Задвор'е. У 1628 годзе распачаў будаўніцтва мураванага касцёла айцец Фаміян Малішоўскі з Пшемысля, які прыбыў сюды з копіяй абраза Маці Божай Ружанцовай Снежнай, якую тады па наказу папы Пія V актыўна распаўсюджвалі па ўсёй Рэчы Паспалітай айцы-езуіты і айцы-дамініканцы, як сімвал прысутнасці рымскага абрада і благаслаўлення папы. До 1640 года, як я ўжо ўзгадаў, быў пабудаваны і драўляны касцёл, і кляштар, мураваны, і пачалі будаўніцтва асаблівым чынам сценаў мураванага касцёла. У 1639 годзе кляштар атрымаў статус канвента. Стапцоўская дамініканская місія ўваходзіла ў рускую правінцыю святога Яцека з цэнтрам у Львове.
Першым прыёрам быў Фабіян Малішоўскі, які ў 1640 годзе вярнуўся ў Стоўбцы кіраваць будаўніцтвам святыні далей. Фабіян незадоўга у 1644 годзе памёр і быў пахаваны ў асвечаным у гонар святога Дамініка капліцы новазбудаванага касцёла. За наступстваў вайны 1654-67 года кансакрацыя адкладалася і была значна пазней, як я ўжо згадаў, у 1675 годзе, то есть в наступным годзе будзе юбілей кансакрацыі нашага касцёла старога. У канцы 18 стагоддзя у мураваным кляштары месціліся трапезня, архіў, бібліятэка, дзейнічала парафіяльная школа, лякарня. У 1831 годзе Стоўбцы канфіскаваны ў князя Чартарыйскага царскім уладам за падтрымкі паўстання 30-31 гадоў. Кляштар скасаваны, касцёл застаўся парафіяльным. Але пасля ў 1870 годзе касцёл быў перасвечаны ў царкву святой Марыі Магдалены. Перабудова пад царкву ажыццяўлялася ў 1887-1883 годах, спачатку па праекце губернскага архітэктара Валковіча, а потом па праекце рэканструкцыя інжынера Нектар'еўскага. Падчас Першай сусветнай вайны будынак касцёла значна пацярпеў, у такім стане быў вернуты католікам у 1921 годзе. У 1930 годзе на адной з веж касцёла зрабілі надбудову з высокім шпілем. Падчас Другой сусветнай вайны храм таксама пацярпеў. Зруйнаваны быў, як я ўжо ўзгадаў, у 50-х годах мінулага стагоддзя. Гэты касцёл, у якім мы сёння знаходзімся, распачаўся будаваць у 2011 годзе, хоць парафія была ўжо зарэгістравана ў 1995 годзе. На пачатку гэты касцёл будаваўся па праекту архітэктара Александра Базевіча. Праект нагаразава карэктаваўся, перапрацоўваўся да 2019 года. Будаўніцтва вяла парафія пад кіраўніцтвам святароў з кангрэгацыі святой сям'і. Былі амаль збудаваныя сцены касцёла. З 2019 года парафія была перададзена пад абслугоўванне дыяцэзіяльных святароў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Мітрапаліт Тадэвуш Кандрусевіч на працу ў Стоўцы скіраваў тады мяне, і я далей заняўся будаўніцтвам і гэтага касцёла і далей запрасіў прадаўжаць праект архітэктара Алексея Яроменка. Вось уже амаль 3 гады праводзяцца пастаянныя набажэнствы ў касцёле. Вернікі сумесна з нашымі ахвярадаўцамі, асаблівым чынам, дзякуючы нашым асаблівым ахвярадаўцам на працягу гэтых гадоў стараліся аздабіць касцёл не толькі матэрыяльна, але і духоўна, добраўпарадкаваць тэрыторыю, прыгатаваць храм для кансакрацыі. Алтар гэтага касцёла быў пабудаваны з цэглы старога касцёла. Калі мы вялі ў 2021 годзе раскопкі, дзе знаходзіўся айцец Фабіян, і знайшлі паўторна яго астанкі, мы сабралі цэглу, якую знайшлі ад старога касцёла, і з гэтай цэглы быў пабудаваны алтар. І гэту цэглу мы можам сёння назіраць. Гэтай цэгле 400 гадоў. Таксама галоўны абраз у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі трапіў да нас цудоўным чынам з капліцы вёскі, з могілкавай капліцы вёскі Дзераўная. Там ён знаходзіўся ў даволі непрыглядным і занядбаным стане гэты абраз. Як пазней выявілася з інвентароў, якія мы прачыталі, што гэты абраз паходзіць з Налібокскага касцёла, які згарэў у 1943 годзе. Якім цудам уратаваўся гэты абраз, застаецца да сённяшняга дня вялікай таямніцы. Я назваў гэты абраз Налібокская Мадонна. Гэты абраз пачатку 18 стагоддзя, 1700, і праўдападобна, яшчэ мы вядзем даследаванні, гэты абраз намаляваў знаны мастак Францішак Смуглевіч.
Поэтому для нас гэта і не толькі гістарычная ценнасць, артыстычная ценнасць, але перш за ўсё ценнасць, вялікая памятка набажэнстваў, малітваў нашай зямлі стаўпецкай. А ксёндз Мар'ян, ён мне гаворыць, ну нехай застаецца гэты абраз у нас у стаўпецкім касцёле, у іх ужо другі абраз намаляваны пад той новы алтар. Поэтому для нас это великая радасць. Вось Налібокская Мадонна нашай Налібокскай пушчы і ўсей нашай стаўпецкай зямлі. Экселенція, я вас вельмі прашу распачаць набажэнства кансекрацыі, распачаць эту святую мшу нашага касцёла. Ваши эксцелленции, святары, законные особы, сестры, клерики, дьякон, дорогие браты и сестры, парафяне и гости, мы дякуем так само для ксяндза каноніка Ігора за тую гісторыю, што у кароткі час нам прадставіў гэту багатую гісторыю парафіі, але не толькі парафіі, бо парафія гэта людзі, а парафія гэта таксама і святыні. Таму падчас аповеду мы дакрануліся да гісторыі нашай зямлі, да гісторыі нашых продкаў, дзе была і будова, дзе былі і раны на сэрцы, не толькі парафіі, але і нашай радзімы. І таму сёння мы дзякуем за ўсё, што было ў жыцці нашых продкаў. Дзякуем таксама за іх адвагу, смеласць, бо яны сталі ў абароне і веры, і таксама сваёй зямлі. І таму 80 год таму назад было вялікае свята, было вызваленне. Але сёння у гэтым месцы таксама адбываецца вызваленне з граху і чалавека, калі чалавек прыходзіць. І таму на раны нашага сэрца, якія мы задаем пра сваё грэшнае жыццё часамі, ёсць, як кажа папа Францішак, бальзам, гаючы бальзам. Гэта Езус Христус, які дакранаецца нашых сэрцаў, каб мы ўжо больш не баяліся, каб больш не хварэлі, але адважна ішлі за ім, за змёртвых паўсталым. А таму, тое, што мы вярталіся да гісторыі, ну бо папа святы Ян Павел II казаў, не знаючы таго, што было мінулага, як будзеш ісці ў будучыню. Таму мы, згодна з яго заклікам, выплылі на глыбіню, каб адчуць усю гісторыю, адчуць все тое, што тут, у гэтым месцы, нашы продкі адчувалі, перажывалі. Але сёння Бог выбраў нас. І таму разам з вамі усімі будзем асвячаць, кансакраваць гэты дом Божы, каб тут Бог сустракаўся з чалавекам. І каб тут чалавек мог сустрэць жывога Бога. Умілаваныя браты і сёстры, мы пасвячаем гэтую святыню ва ўрачыстым абрадзе. Пакорна просім нашага Пана Бога, каб Ён ласкава благаславіў гэтую ваду, якой мы будзем акропленыя на знак пакаяння і на ўспамін хросту, і якой будзем акропленыя сцены і новы алтар. Няхай сам Пан заахвоціць нас сваёй ласкай, каб паслухмяныя Духу Святому, якога мы прынялі, мы верна трывалі ў Яго касцёле. Божа, праз Цябе усякае стварэнне дасягае святла жыцця. Ты ахопліваеш людзей такой любоўю, што не толькі падтрымліваеш іх паўнатой айцоўскага клопату, але міласэрна абмываеш з грахоў і няспынна вядзеш да еднасці з Христом іх галавою.
у сваёй міласэрнасці Ты паставіў і пастанавіў, што грэшнікі, якія прымаюць хрост, паміраюць з Христом і уваскрасаюць да новага жыцця, каб стаць членамі Яго містычнага цела і спадкаемцамі вечнай узнагароды. Асвяці гэтую ваду сваім благаслаўленнем, каб акрапленне нас і сцен гэтай святыні было знакам успаміну сакраменту хросту, праз які, абмытыя з граху, мы сталіся ў Христе святыняй Твайго Духа. Учыні, каб з усімі братамі, якія будуць у гэтым касцёле здзяйсняць святыя сакраменты, мы дасягнулі нябеснага Єрусалема. Праз Христа, Пана нашага. Бог, Айцец міласэрнасці, няхай заўсёды прысутнічае ў гэтым доме малітвы, а ласка Духа Святога няхай ачысціць жывую святыню, якой мы з'яўляемся. Хвала. Вишенях Богу, а на
Помолимся. Падчас гэтай святой імшы малюся за нашу парафію, за ксяндза пробашча, за ўсе сем'і, сама за горад, за ўсіх людзей, якія тут, на нашай малой радзіме, жывуць і ўзрастаюць, каб мы жылі у ласцы, у любові, згодзе і еднасці пад мірным небам. Таксама я падчас гэтай святой імшы малюся аб благаслаўленні для ўсіх працуючых людзей ва сферах дзейнасці і за ўсіх ахвярадаўцаў. Молімся ў інтэнцыі членаў жывога ружанца, легіёна Марыі, руху Маргарыткі і апостальства дапамогі душам чыстовым. Просім таксама дароў Духа Святога, Божага благаслаўлення і здароўя для Дзяніса, Колесеня з нагоды дня нараджэння, Тацяны, Ксеніі, Ірыны, Сергея, Ніны, Чыславы, Наталлі, Олега, Івана, Михаіла. Просім у Бога патрэбных ласк і з гэтай малітвай просяць жыхары вёскі Старына. Таксама малюся Божым благаслаўленні з нагоды дня нараджэння для Рамуальды Бурдукевіч і яе сям'і. Усемагутны вечны Божа, свяці Тваёю ласкаю гэтае месца і спашлі дапамогу Тваю ўсім, хто Цябе кліча, каб моц Твайго слова і сакраментаў умацоўвала тут сэрцы Тваіх верных. Праз Хрыста Пана нашага, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Няхай у гэтай святыні заўсёды гучыць Божае Слова, каб адкрываць нам таямніцу Хрыста і прычыняцца да вашага збаўлення ў Касцёле. Читання книги Неемії. У тыя дні святар Ездра прынёс закон на сход мужчын і жанчын і ўсіх, хто мог разумець, і чытаў яго на плошчы, што перад воднай брамаю, ад світання да сярэдзіны дня перад мужчынамі і жанчынамі і тымі, хто мог разумець. І вушы ўсяго народа былі ўважлівыя да кнігі закону. Стаяў жа кніжнік Ездра на зробленым драўляным узвышэнні, і разгарнуў Ездра кнігу перад вачыма ўсяго народа, а стаяў ён вышэй за народ. Калі разгарнуў яе, увесь народ устаў. Благаславіў Ездра вялікага Пана Бога, а ўвесь народ адказаў: Амен, Амен, падымаючы рукі свае, і кланяліся, і падалі на калені ніцма перад Панам. Левіты ж тлумачылі народу закон, а народ стаяў на сваім месцы, і чыталі кнігу закону Божага выразна, і тлумачылі і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што чыталася. Тады намеснік Неемія і Ездра, кніжнікі святар і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: дзень гэты святы для Пана Бога нашага, не смуткуйце і не плачце, бо ўвесь народ плакаў, слухаючы словы закону. І сказаў ім Неемія: ідзіце, ешце тлустае і піце салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе, таму што святы гэты дзень для Пана нашага. І не смуткуйце, бо радасць у Пану – гэта моц вашая, гэта Слово Божае. Слово Твоє, Пане, есть духом и життям. Слово Твоє, Пане, есть духом и життям.
Читание першага послания святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, вы – будоўля Божая. Я, паводле дадзенай мне ласкі Божай, як мудры дойлід, паклаў падмурак, а іншы будуе. Няхай кожны глядзіць, як будуе, бо ніхто не можа пакласці іншага падмурку, акрамя пакладзенага, якім ёсць Езус Христус. Ці не ведаеце, што вы святыня Божая і што Божы Дух жыве ў вас? Калі хто знішчыць святыню Божаю, таго знішчыць Бог, таму што святыня Бога святая, а ёй з'яўляецеся вы. Гэта Слова Божае. Дзякуем вам Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты, Петр, скала, и на этой скале я побудую костёл мой, и брамы пекельные не перемогут его. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання святого Євангелія паводле Матвея. У той час прийшов Єзус у межі Цезареї Філіпової і питався у вучняв своїх, кажучи, «Ким люди лічать Сина Чоловічого?» Яны ж сказали, «Одни Яном Хрестителем, другие Шилею, а іншие Єремієй ці одним з пророків». І он каже їм, «А ви ким лічите мене?» Симон Петр отказав, «Ти Христос, Син Бога живого». Тоді Єсус сказав йому у отказ, «Щасливий ти, Симоне, син Йоновий, бо не тіло і кров відкрили тобі гэта, але Отец мой, який у небесах. І я кажу тобі, що ти, Петр, скала, і на гэтай скале я побудую костёл мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства небеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Тады загадаў вучням сваім, каб нікому не казалі, што ён Месія. Гэта слова Пана. Слава Христе. Ваши эксцелленции, найдостойнейшие иерархи католицкого костела в Беларуси на чале з арципастырам, митрополитом Юзафом, шановные браты ў святарскім і манаскім служэнні, на чале з пробашчам і дзеканам стаўбцоўскім, ксяндзом канонікам Ігарам, вялебныя сёстры законныя, глыбока паважаны пратэйрэй Александр, прадстаўнік праваслаўнай царквы, паважаныя прадстаўнікі дзяржаўнай улады, шаноўныя ахвярадаўцы і дабраўчынцы стаўбцоўскай парафіі, дарагія вернікі, браты і сёстры. Сёння мітрапаліт мінска-магілёўскі арцыбіскуп Юзеф кансекруе наш касцёл. Падчас свайго казання я хачу коротка згадаць, што азначае асвячэнне, кансекрацыя Божага дому. Чаму гэты будынак такі асаблівы, што не толькі сёння, але кожны год мы будзем адзначаць дзень яго асвячэння. Чытаючы старыя касцёльныя запісы, хронікі і пратаколы візітацыі парафіі,
мы часта сустракаем такі сказ. Экклезія хэк консекрата дие. Гэты касцёл быў кансекраваны ў такі-то дзень. Гэта сухая, кароткая згадка, але ў гэтых некалькі сухіх словаў шмат зместу. Гэты будынак мае вялікае і святое прызначэнне. Касцёл адзначае важнасць новай святыні словамі з двух урыўкаў са Святога Пісання. Гэтыя два ўрыўкі як быццам супярэчаць адзін аднаму. І ўсё ж прыгожа дастасоўваюцца да дому Божага. Гэта страшнае месца. Тут дом Божы і брама нябесная, і яно будзе называцца скініяй Божай. Якія прыгожыя сялібы твае ў Пане! Сумуе і тужыць душа моя па тваім доме. Першыя словы прамовіў патрыарх Якуб. Калі ён уцякаў ад свайго брата Езава, яму прысніўся сон. І ён убачыў, як быццам адкрытае неба і лесвіцу, якая цягнулася з неба да зямлі, па якой анёлы спускаліся з неба на зямлю і зноў падымаліся з зямлі на неба. Прачнуўшыся, ён напалоханы сном сказаў пра тое месца такія словы. Гэта страшнае месца. Тут дом Божы і брама нябесная. Гэтыя словы святы касцёл адносіць да кансекраванай святыні. Ці гэтыя словы не занадта рэзкія? Ці не больш падыходзяць другія словы з псальму, якія прыгожыя сялібы твае ў Пане, сумуе і тужыць душа моя? Абодва гэтыя ўрыўкі праўдзівыя ў адносінах да святыні. Веліч Божая, бясконцая. Успомні Майсея, стоячага перад кустом, які палаў, і з якога ён пачуў голас Бога. Майсей упаў перад веліччю Божай, бо пачуў голас: «Здымі абутак твой, бо месца, дзе ты стаіш, яно святое». Успомнім Сінаі, дзе сярод грому і маланак прамаўляе веліч Бога. Прарок Ісая, напоўнены страхам, упаў, калі Бог паклікаў яго, і не ўбачыў веліч і ўзнёсласць Бога. Мы ведаем, што здарылася таксама на гары Галгофе, калі паміраў збаўца, што зямля затрэслася ад жаху і трывогі. Патрэскаліся скалы, парвалася заслона ў храме, адкрыліся магілы. Мы ведаем, што зямля скалыснулася пры уваскрасенні Пана. Мы ведаем, што Езус сказаў пра суд, калі з'явіцца знак крыжа, калі анёлы затрубяць пра ўваскрасенне, калі людзі будуць сохнуць ад страху і клікаць на дапамогу горы і пагуркі. Мы ведаем, што Пётр, Ян і Якуб упалі ніцма перад веліччю перамяненнага Пана на гары Табор. Так да гэтай стаўбцоўскай святыні і кожнай іншай святы касцёл адносіць гэтыя словы. Гэта страшнае месца. Тут веліч таго ж Бога, таго ж Езуса Хрыста, хто хоць і пакорліва схаваны ў найсвяцейшым сакраменце. У гэтай гостыі Бог жывы, хоць і схаваны, але праўдзівы, той самы Бог і суддзя страшнай велічы. Ужо святы Ян Златавусны, пішучы пра веліч нашых святынь, адзначае, што як і веліч Бога ў небе, нашы алтары таксама акружаны анёламі падчас ахвяры святой імшы. Ці заўсёды мы памятаем пра гэта? Ці выказваем нашымі паводзінамі ў касцёле пашану належную велічы Бога? Касцёл – гэта таксама дом Божы. Чытаем у кнізе Левітаў.
Я поставлю сярод вас скинию мою, и буду ходить сярод вас, и буду вашим Богом, а вы будете моим народом. Габрэі старога запавету любілі, шанавалі і паважалі свой храм. Гэтая любоў і туга па дому Божым выказана прыгожымі словамі ў псальме. Якія прыгожыя сялібы твае ў пане, сумуе і тужыць душа моя па тваім доме. Я ўзрадаваўся, калі сказалі мне: пойдзем у дом пана. Убачыўшы храм, юдэі, якія прыбывалі ў Єрусалім здалёк, станавіліся на калені і пралівалі слёзы радасці. Калі цар Саламон пабудаваў храм і пры асвячэнні ў сардэчнай малітве прасіў Бога прыняць гэты храм, пан з'явіўся яму ў сне і сказаў: я выбраў гэтае месца і асвяціў яго, каб было імя маё там вечна, каб вочы мае і сэрца былі там заўсёды. І ў нашыя часы рукамі сваіх памазанікаў, біскупаў, Бог асвячае для сябе месца, памазвае яго святым алеем, каб тут было яго імя, каб вечна тут была яго ласка. Чым жа з'яўляецца для нас касцёл, які сёння кансекруецца? У Бога ёсць свая святыня, якая ахоплівае увесь свет, скляпенне якой неба, а падножжа зямля. Свечкі алтарныя – гэта зоркі, сонца, месяц і іншыя нябесныя целы, дзе ўсё праслаўляе пана Саваофа і глыбока пакланяецца яму. Ад вясновага першацвецця да кедра Лібана, ад цвіркуна да шматлікіх жывёл і птушак, якія напяваюць песню свайму творцу, ад пясчынкі да велізарных гранітных скал, ад лёгкага прыемнага ветру да віхру і марскіх бур. І ўсё ж гэтая надаскальнейшая істота, Бог, акрамя таго, што мае такую цудоўную святыню, не пагарджае творамі рук чалавечых і жадае жыць, прабываць у нашых зямных святынях, як уладар сярод сваіх падданых, як айцец сярод сваіх дзяцей, дзе чалавечае сэрца, прыгнечанае цяжарам пакут, знаходзіць палёгку і прахалоду, куды мы заўсёды спяшаемся і дзе знаходзім дапамогу, калі нам горка, калі нам цяжка сярод людзей і свету. Дык будзем жа радавацца з урачыстасці асвячэння гэтага дома пана. І каб радасць наша была пастаяннай, давайце таксама падумаем аб дабротах, якія на людзей тут сыходзяць і будуць сыходзіць. І такім чынам давайце абудзім пашану да дому Божага. Будзем наведаваць гэты дом часта і ахвотна, бо ўсё наша жыццё ад купелі да магілы і нават па-за магілай цесна звязана з касцёлам, цесна звязана са святыняй. Чалавек прыходзіць на свет, бацькі радуюцца, а над маленькай дзіцячай галоўкай плывуць сардэчныя пажаданні. Але ў якім стане яго душа? Як нас вучыць святая вера, гэта душа заплямлена першародным грахом, а таму пазбаўлена святасці, пазбаўлена права на нябеснае шчасце. І хто здыме кайданы, што сковаюць душу, хто дапаможа ёй атрымаць гэты бясцэнны скарб? Касцёл, святы касцёл, бо тут у крыніцах святога хросту мы зноў атрымліваем першапачатковую чысціню душы, а разам з ёй і права на несмяротнае жыццё ў небе. Дзіця расце, з усмешкай дзіцячага свавольства, і не ведаючы чалавечай нядолі, яно бегае і скача, пакуль не вырасце ў юнака ці дзяўчыну. Настане другі перыяд у жыцці чалавека, калі малады
хлопец альбо дзяўчына бярэ шлюб. Хто, як не касцёл, звязвае хрысціянскае сужэнства? Хто, як не касцёл, адорвае маладых найшчодрейшымі ласкамі? Але мінула вясна, гэта значыць маладосць чалавечага жыцця. Прайшлі мужныя гады, як быццам лета чалавечага жыцця, і наступае восень жыцця. Гэты чалавек, які яшчэ нядаўна быў юнаком, цяпер, скручыўшыся, цягнецца дадому. Дзе гэтыя маладыя гады, мары, мэты, дзеля якіх ён, магчыма, часта пакідаў Бога? Дзе ўцехі, дзе сябры? Усё незваротна мінула. Дык што ж засталося мне сёння з гэтай скарбніцы майго мінулага, з гэтых квяцістых і, магчыма, дрэнна выкарыстаных імгненняў маладосці? Шмат успамінаў, але мала шчасця. Дык у яго нічога не засталося? Дык яго, гэтага чалавека, усе пакінулі? О так, акрамя душы і Бога, усё мінае ў марным свеце, даброты ці злы лёс. Застаўся ў яго адзін даўні і верны знаёмы, святы касцёл, які цяпер ён пачынае наведаваць з тым большай ахвотай, чым больш занядбоўваў яго ў маладосці. І калі жыццё падыходзіць да канца, і гадзіна адыходу б'е на гадзінніку жыцця, страшны анёл смерці абвяшчае чалавеку смутную вестку. Распарадзіся домам тваім, бо памрэш і не будзеш жыць. Дзе ж у гэтую апошнюю гадзіну чалавек знойдзе суцяшэнне для сэрца, прыгнечанага страхам або кіданага бурай адчаю? Таксама у гэтым прытулку Бога Саваофа. Менавіта адсюль, ад святыні, бяжыць Божы пасланнік, святар, нясе рэлігійную дапамогу хвораму, падсалоджвае горыч разлукі з любімымі і дарагімі істотамі, выдаляе неспакой з сэрца і яго, такога ўмацаванага, такога напоўненага верай у іншае, лепшае, замагільнае жыццё, ён благаслаўляе у апошні шлях. А калі ўсё скончана, мёртвыя рэшткі чалавека яшчэ раз уваходзяць у гэтыя святыя дзверы касцёла, як бы для атрымання апошніх абдымкаў ад гэтай дарагой духоўнай маці, ад святога касцёла. Пройдзе год, другі, пройдуць сотні гадоў над нашай магілай. Хваля людскога забыцця пра нас надыдзе, але толькі святы касцёл не забудзе пра нас і кажа нам, святарам, каб кожны дзень мы маліліся за супакой нашых людскіх душ. Дарагія браты і сёстры, дык падумаем, як гэта Божая святыня зліваецца з нашым жыццём, якой яна павінна быць дарагой кожнаму, хто залічвае сябе да яе дзяцей. Як справядліва мы можам тады усклікаць разам з Давідам: якія прыгожыя прыстанішчы твае, пане, душа мая прагне і цягнецца да палацаў тваіх. Сапраўды, гэтая святыня, святая святыня, з'яўляецца упрыгожаннем горада ў стаўбцах і нашай мінска-магілёўскай архідыцэзіі. Гэта каштоўная жамчужына, за якую можна купіць сабе неба. Якая выснова з гэтага майго разважання? Трэба збірацца як мага ў большай колькасці і як найчасцей пад дабрачынным крылом маці святога касцёла. І не толькі ў святы, не толькі ў урачыстасці, але як мага часцей, як толькі дазваляе час, і старацца святым жыццём дабаўляць яму бляску і славы.
Будзем жа праяўляць таксама любоў праз памяць і догляд гэтай святыні, яе ўпрыгожванне паводле слоў псальма. Пане, я полюбіў месца пражывання славы Тваёй. Нягледзячы на тое, што мы не маем вялікага багацця, давайце таксама падтрымліваць нашыя святыні хоць бы маленькай, але сталай і дабравольнай ахвярай. Давайце падтрымаем бляск аздобу, якая такая прыгожая гэта святыня, асабліва ў гэты час, калі яна кансекруецца. Але яна ж пабудаваная людзьмі, якія звычайна былі небагацейшыя за нас. Гэта будзе пахвалой для нас саміх. Гэта будзе узвышаным доказам нашай гарачай веры. І гэта будзе для нас саміх на карысць, таму што якой мерай мы адмяраем Богу, такой Ён адмерае нам. Будзем жа любіць Касцёл і святую веру усімі сіламі нашых сэрцаў. Будзем жа старанна карыстацца яго дабрадзействам і верна жыць паводле яго вучэння. І тады збудзецца для нас тое, што Бог сказаў у Святым Пісанні. Яны будуць маім народам, а я буду іх айцом і буду жыць з імі на вякі вякоў. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Цяпер настае галоўная частка абраду пасвячэння касцёла, а менавіта малітва пасвячэння, якая распачынаецца спевам літаній да ўсіх святых. Існуе ў касцёле звычай перад асабліва важнымі падзеямі супольна маліцца словамі літаній да ўсіх святых. Гэтай малітвай мы выражаем нашу веру ў супольнасць святых і сувязь паміж зямным касцёлам і касцёлам у небе. Услухоўваючыся ў спеў літаній, мы, стоячы на каленях, будзем прасіць заступніцтва ўсіх святых у справе пасвячэння касцёла, якую сёння ўрачыста здзяйсняем. Затым мітрапаліт прачытае адмысловую малітву пасвячэння касцёла і алтара, якая выражае па сутнасці, чым з'яўляецца касцёл, як сакральная будова, а таксама з'яўляецца ўрачыстым адданнем святыні на выключнае служэнне Богу
і просьбай аб яе пасвячэнні.
Просим Тебя, Боже, прими наши молитвы про заступництво Найсвятейшей Панны Марии и усіх святых, и учини, каб гэты будынак, які посвячаем Табе, стаў домом збаўлення і ласки. Нехай хрысціянскі народ, які тут збіраецца, праслаўляе Цябе ў духу і праўдзе і ўзрастае ў любові праз Христа, Пана нашага. Теперь отбудется молитва освящения. Боже, Ты освячаешь свой костел и им кируешь. Урочисто прославляем Тебя, Твое имя, бо верный народ хоча сёння посвятить Тебе назаўсёды гэты дом молитвы, у якім побожно отдае Тебе пашану. Ты освячаешь его своим словом и кормишь лаской своих сакраментов. Гэтая святыня з'яўляецца знаком таямницы Касцёла, які Христос освятив своей крывёю, каб ён быў яго абранніцай полной хвалы. Девой, а якая яснее чистой верой, а так само Маті, якая дае жыццё моцаю Духа Святого. Святы Касцёл — гэта выбраны виноградник Пана, які ахоплівае сваімі галінамі ўвесь свет. Моцаю крыжа уздымае сваіх слабых дзяцей и уводить у небесное владарство. Касцёл счастливый, бо з'яўляецца жыллём Бога з людьми, святой скинеяй, побудованной живых каменёў, что стоит на подмурку апостолов, на вугольным камяні, яким ёсць сам Езус Христос. Касцёл цудоўны, бо з'яўляецца горадам, размешчаным на гары. Ён бачны ўсім, бо ў ім яснее спрадвечнае святло баранка. І гучыць удзячны спеў благаслаўлёных і святых. Таму покорно просім Цябе, Пане, спашлі паўнату благаслаўлення на гэты касцёл і алтар, каб яны заўсёды былі святым месцам і сталом, падрыхтаваным для прыняцця Христовай ахвяры. Няхай крыніцы ласк змываюць тут людскія правіны, каб Твае дзеці, Ойча, памерлыя для граху, нарадзіліся нанова да Божага жыцця. Няхай Твае верныя, сабраныя вакол алтара, здзяйсняюць успамін Пасхы і кормяцца са стола слова і цела Пана. Няхай узносіцца тут прыемная для Цябе ахвяра хвалы, а голас людзей, злучаны са спевам анёлам, няхай гучыць у няспыннай малітве за збаўлення свету.
Няхай убогія сустрэнут тут милосердность, пригнечаныя сапраўдную свободу, а усе люди няхай апрануцца ў годнасць твоих дзяцей, аж пакуль не дасягнуць радасці вечнага шчасця. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою живе і валадарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Праз намашчэнне хрысмам алтар становіцца сімвалам Хрыста, які быў намашчаны і так быў названы. Айцец намасціў яго Святым Духам і устанавіў яго найвышэйшым святаром, каб ён мог сябе скласці ў ахвяру за ўсіх людзей. Намашчэнне касцёла азначае яго поўнае і пастаяннае прызначэнне для здзяйснення хрысціянскага культу. Тое, што будзе намашчаны, 4 каменныя крыжы на сценах, азначае, што касцёльны будынак з'яўляецца вобразам святога горада Єрусалема, а таксама, што касцёл мае Божае вымярэнне і дасягае ўсіх куткоў свету і кожнага паасобнага чалавека. Няхай Пан асветіць сваёй моцаю гэты алтар і святыню, якія мы намашчаем, як яго слугі, каб яны у бачным знаку выяўлялі таямніцу Хрыста і Касцёла. Святыня Пана святая, яна належить Богу, Ён пабудаваў яе. Якія мілыя твои шатры, Пане могуця, знемагае імкнецца душа моя у двары Пана. Серце моё і тіло радосно скликають до Бога живого. Святыня Пана святая, яна належить Богу, Ён пабудаваў яе. Нават вербей знаходзіць сабе дом, ластаўка гняздо, дзе кладзе сваіх птушанят. Каля алтараў твоих, Пане могуця, Король мой і мой Боже. Святыня Пана святая, яна належить Богу, Ён пабудаваў яе. Счастливые, кто живе в доме Твоим, яны вечно спявают Тебе. Счастливый человек, сила якого в Тебе, чиє стежки в серці скеровані до Тебе. Святыня Пана святая,
кадзіла будзе спалена на алтары, каб паказаць, што ахвяра Хрыста, якая ў сакраментах зноў і зноў становіцца прысутнай, узносіцца да Бога як прыемны водар. Гэты дым з'яўляецца таксама знакам малітвы верных, якая ўздымаецца да трону Бога. А каджэнне касцёла паказвае, што праз пасвячэнне касцёл становіцца домам малітвы, але перадусім акаджваецца Божы народ, бо ён жывая святыня, у якой кожны верны стварае духоўны алтар. Накрыццё алтара паказвае, што хрысціянскі алтар з'яўляецца месцам эўхарыстычнай ахвяры і Хрыстовым сталом. Нехай наша молитва узносится до Тебе, Пане, як дым кадзідла. И гэтая святыня наполняется приемным водором, так нехай променится Твой костел святостью Христа. Было дадено ему шмат кадильницы.
Вакол алтара становяцца святары і вернікі, якія хоць і выконваюць розныя функцыі, але здзяйсняюць успамін смерці ў васкрасення Хрыста і спажываюць вечару Пана. Таму алтар, як стол спаткання, будзе адпаведна падрыхтаваны і ўрачыста аздоблены. Затым адбудзецца асвятленне алтара і касцёла, якое нагадвае, што сапраўдным святлом з'яўляецца Хрыстус, бляскам якога распраменьваецца касцёл, а дзякуючы яму таксама і ўсё чалавецтва. Няхай святло Хрыста зяе ў касцёле, каб усе народы дасягнулі паўнаты праўды. Одного жадаю, каб я мог
Цяпер распачынаецца эўхарыстычная літургія. Хоць нас так шмат і ўсе мы розныя, мы ствараем адзін касцёл, калі падчас камуніі спажываем адзін хлеб жыцця, якім з'яўляецца Хрыстус. Праз прыняцце яго мы дасягаем больш поўнай еднасці з Богам і між сабою. Літургія ўказвае на тое, што ўся супольнасць сімвалічна хоча скласці ахвяру. Хлеб і віно паказваюць мэту паўстання гэтага будынку і алтара, якой з'яўляецца складанне эўхарыстычнай ахвяры. Літургія асвячае чалавека і месца, дзе яе здзяйсняюць. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Няхай Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прими дары Твоего костела, який он Тебе с радостью складает. И учини, каб народ Твой собраный у этой святыни, праздной святейшую ахвяру досягну вечного забавления праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, угору серце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы, святы Ойча, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Ты ўвесь свет учыніў святыняй сваёй хвалы, каб паўсюль услаўляць імя Тваё,
але дазваляеш таксама пасвячаць табе асаблівыя месцы, прызначаныя да здзяйснення святых таямніцаў. Таму з радасцю пасвячаем табе гэты дом малітвы, збудаваны рукамі чалавека. Ён крые ў сабе таямніцу сапраўднай святыні і з'яўляецца вобразам нябеснага Єрусалема. Бо ты учыніў храмам, пасвечаным табе цела твайго сына, народжанага з Панны Марыі, каб у ім жыла паўната боскасці. Ты паставіў касцёл твой, як святы горад, збудаваны на падмурку апосталаў, а яго вуглавы камень сам Езус Христус. Святыня гэтая будуецца з выбраных камянёў, ажыўленых Духам Святым, з'яўляецца і з'яднаных любоўю. У ёй праз бясконцыя вякі ты, Божа, будуеш і будзеш усім для ўсіх, і будзе там ззяць вечнае святло Хрыста. Праз яго з усімі анёламі і святымі славім цябе, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Святога гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего призя хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце,
І чакаючы яго другого прыйсця, з падзякай складаем табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Хай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранымі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Маріяй, Богородзіцай, са святым Йозефам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, святым Казімірам і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе всяму свету супакой і збавлення. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам, Табою адкупленымі. Будь милостивый до просьбов гэтай сям'і, якая ахвяруе Табе гэты касцёл. Няхай ён стане для яе дома збавлення і святыняю небесных таямніцаў. Няхай гучыць тут Евангелие супакою і здзяйсняюцца святыя сакраменты. Няхай верныя Твае, якія будуць у ім удзельнічаць, навучаныя словам жыцця і умацаваныя Божаю ласкаю, пасля заканчэння зямнога вандравання змогуць увайсці у нябесны Єрусалим. О добры Ойча, ласкава з'яднай у ім з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших померлых братов и сестер. І усіх, хто власці Твоёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі у валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога Ты аздараўляеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Гайца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что
Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супокою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоє. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоею волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, я Тебя решнася ли, грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя решнася ли, грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя решнася ли, грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт.
Panie Święty Ojcze, Ty dał ludziom prawdziwy chleb z nieba. Błogosławi гэты табернакулюм, прызначаны для захоўвання найсвяцейшага цела і крыві Твайго Сына. Ученика, прославляючи присутність тут Христа, ми неспинно злучалися з таємницею Його откуплення. Праз Христа, Пана нашого. Зараз будзе на лацінскай мове прачытаны дэкрэт аб пасвячэнні касцёла. Молимся. Усемогутний Боже, праз прийняти нами найсвятейший сакрамент, дай нам глибей зразуміти Твою правду, каб ми завсёды хвалили Тебе у Твоей святыні. И з усіми святыми радовалися перед Твоим обличчям праз Христа, Пана нашого. Зараз будзе на лацінскай мове прачытаны дэкрэт аб пасвячэнні касцёла. У гэтым дакуменце гаворыцца аб сённяшняй гістарычнай падзеі. Archiepiscopus Józef Stanewski, decretum. De dedicatione ecclesiae in honorem Sancti Casimiri in Stolpci, Archidiocesis Minstensis Latinorum et Mohiloviensis Latinorum, in laudem et honorem Sanctissime Trinitatis, in bonum unius Sancte Catholicae et Apostolicae Ecclesiae, in unitate cum Sanctissima Dei Genitrice. Anno bis millesimo 24 a nativitate Domini nostri Iesu Christi, die 31 mensis Augusti, 12 anno pontificatus Romani Pontificis Francisci, ego Archiepiscopus Metropolita Minstensis Latinorum et Mohiloviensis Latinorum, Józef Stanewski, participantibus presbyterus et Christi fidelibus populi Dei, dedixi hanc ecclesiam in honorem Sancti Casimiri. Celebret laudes Domini in istam ecclesiam credentes, in civitates stolpci et visitantes. Sit testimonium resurrectionis religiose vitae et adjuvet populum Christianum, in perpetuum augmentum fidei, spei et caritatis atque Christiani testimonii. Servet istam ecclesiam cause unitatis ecclesiae. Benedicat Deus per intercessionem Mariae omnibus qui instanter oraverunt. Consilio opibusque hanc ecclesiam recipientam enixe curaverunt. Excellentissimum Dominus Józef Stanewski, Archiepiscopus Metropolita Minstensis Latinorum et Mohiloviensis Latinorum. Так виглядає гэты дэкрэт.
Хочу щиро подякувати пану Богу Всемогутному, найсвятейшей Матці, яка володарить у нас у костьолі, нашій Мадонні з Наливоков, нашому айцу Фабіяну, слугу Божому, який знаходиться серед нас. Він був перший будівничий від костьола. Я негодний, добудував цей костьол, не збудував, добудував цей костьол. Дякую Богу за все. Дякую вам, Экселленция, что приехали консекровать этот костел. Дякую вам, Экселленция Тадеуш, что так само приехали. Дякую вам, Экселленция Юра, что вы приехали. Экселленция Казимир, мой провож Ишкалский, завсёды застається Ишкалским провожцем для меня самым лепшим. Ось, дякую, Экселленция Александр. Ми з ним пережили стільки, а ще скільки треба пережити. Ось, дякую за ваш приїзд і дякую вам, поважані святари, що ви приїхали, не відмовилися. Всім дякую щиро, канонікам, всім я би виміняв вас усіх, але так час трохи йде завсюди. Тому щиро дякую. Дякую всім, хто тут був, дякую ахвярадавцям нашим. Можна присісти на минуту. Дякую всім ахвярадавцям, вельми дякую. Моцна дякую ахвярадавцям, особливо пану Олександру дякую, нехай Боженька його благословляє. Завсёды стереже, у такую минуту він подставив свою великую допомогу нашому костелу. Доволі, ви самі не виявляєте, що тут зустріли ми у стовпцях, будуючи костел. Я вже не буду говорити, що школа другая, але що вовки бігали, потом ковиды ходили и все остальное. Уже про что не будем говорить. Это было щось, не годы были, а сапраўды выпрабаванне. Такое было з випробуванням і треба було усе будувати. А ще там, але є костел і стовпчані, це сама лепша парафія. Экселленция сапраўды. Ось і по побожності, і по активності. Кажуть, який ксьонз, такий приход. Тому щиро всім дякую. Нехай Боженька благословляє. Коли ласка. Похвален Иисус Христос, Ваша Экселленция, арцибіскуп Юзеф, Ваши Экселленции, присутные тут усі біскупи, святари, представники православної церкви, дякую великі. Запрошаем и вітаем вас на нашей стовпецкой землі, полной цудов. Ви ведаеце, рыхтавалі нейкія словы, але сённяшні дзень нейкі, вядома, асаблівы, і ў сэрцы проста перапаўняе радасць, і цяжка казаць то, што падрыхтаваў, кажам тое, што адчуваем. Дзякуем за тое, што тут пры алтары можам бачыць вашу святасць, вашу адданасць Богу, вас, прадстаўнікоў нашага народу, нашых землякоў, можна сказаць. І гэта яшчэ ўсё ў прысутнасці нашага благаслаўлёнага айца Фабіяна. Гэта нейкае цуда проста. Дзякую за такую радасць, якую падарылі нашым людзям, нашай зямлі, можна сказаць. Вы сёння кансакравалі нашу святыню, новазбудаваны касцёл святога Казіміра, храм, у якім ужо абвяшчалася Божае Слова, цэлебраваліся імшы. Але, як сказаў наш пробашч, гэта кульмінацыя, канфетка, так? І дзякую вам за гэтую канфетку, якую нам падарылі. Што з нас, з простага люду, можам сказаць толькі адзінае, што будзем шанаваць, дбаць, любіць нашу святыню, клапаціцца, працаваць над яе прыгажосцю, але працаваць таксама, зразумела, і над прыгажосцю нашых сэрцаў. Вельмі ўдзячныя вам, дзякуем за давер, за ўсё то, што сёння адбылося, за тую радасць у сэрцы.
Наш шановний часом задуже энергічны, часам непрадказальны і ўсё ж такі празорлівы ксёндз Ігар мае неверагодную колькасць станоўчых якасцей. Гэта і здольнасць пераконваць, і талент дамаўляцца з усімі і пра ўсё, і неверагодныя арганізатарскія здольнасці. Апошнім часам мы заўважылі, што наш ксёндз мае яшчэ адну якасць – дар гіпнозу. Пасля яго пранікнёных казанняў парафіяне актыўна нясуць у касцёл грошы, серабро, а калі пабагацеем, то думаем, панясём і золата. А ахвярадаўцы з усяго свету злятаюцца ў столбцы, як пчолы на калгаснае поле рапсу. Але самае галоўнае, думаецца, у асобе нашага пробашча, гэта неабыякавасць. Неабыякавасць да зямлі, на якой ён вырас. Неабыякавасць да справы, якой ён годна служыць больш за 25 гадоў. Неабыякавасць да людзей, якіх ён штодзённа вядзе да неба. Провід Божий прывёў ксяндза Ігара ў нашу парафію не ў самы лепшы час. Разам з ксяндзом мы ўзяліся за справу будаўніцтва. Што ёсць моцы, яму дапамагалі, часам і наракалі, але заўсёды бязмежна верылі і давяралі свайму пробашчу. І як вынік паўстаў касцёл, наш велічны касцёл, наш доўг перад нашчадкамі за неўратаваную і знішчаную святыню 17 стагоддзя. Справа будаўніцтва пасоўвалася даволі хутка, можа, яшчэ і таму, што у асобе айца Фабіяна наш ксёндз Ігар займеў нябеснага заступніка, які апякуецца сёння і нашым пробашчам, і усімі намі. Наш пробашч не пераўзыдзены прафесіянал у арганізацыі эпахальных мерапрыемстваў, сведкамі чаму мы сёння і з'яўляемся. Таму нам думаецца, што межы нашага раённага цэнтра задужа малыя для амбіцый нашага святара, і ў хуткім часе іх прыйдзецца павялічыць, в чым мы ніколькі не сумняваемся. Шановны, дарагі наш ксёндз Ігар, вялікі дзякуй вам за тое, што не пакідаеце ў спакоі ні нас, сваю паству, ні духоўных і светскіх кіраўнікоў. За тое, што адчыняеце зачыненыя дзверы гісторыі, адкрываеце яе па таямніцы і нястомна дбаеце пра вечнасць, нашу вечнасць. Божай вам ласкі і апекі, шчодрых дароў Духа Святога і матчынага клопату Маці Божай. Вялікі вам за ўсё дзякуй. Ваша эксцэлленцыя, дазвольце з малітоўнай просьбаю звярнуцца да вас, пакінуць яшчэ на гадоў 50 нашага пробашча, каб здзейсніць все запланаванае ім і паспець азадачыць нашчадкаў. Вы хіба ведаеце, калі гаварылі 50 лет яшчэ? Ну. Браты і сёстры, у духу папы Францішка, які звяртаецца да ўсяго свету, кажучы «фрателлі тутці». Усе мы браты і сёстры, незалежна ад таго нават, чи ахрышчаныя, чи у адной супольнасці касцёла. Мы створаныя Богам на яго падабенства. І гэтага падабенства у нас уже ў сабе чалавек шукае ўсё жыццё. Але мае настаўніка, мае таго, які прыйшоў да нас, Езуса Хрыста.
І вось сёння мы можам сказаць, або нават больш заспяваць: «Весяліся і кляскай у далоні, свята сэрца свайго адзначай». Сапраўды, сёння свята нашага сэрца. І гэтая трагічная часамі, але вельмі важная гісторыя, гістарычная, тое, што перажылі нашыя продкі, мы узгадвалі. І ведаем, і разумеем старэйшыя, што адныя сеюць, другія збіраюць, жнуць, яшчэ трэція карыстаюцца. Так ужо ў нашым гэтым жыцці ёсць. І сапраўды, Бог з вамі учыніў вялікія справы для стаўбцоў, для горада і для ўсіх жыхароў, для тых, якія будуць прыходзіць, каб тут маліцца, яднацца з Богам, тых, якія будуць прыходзіць толькі паглядзець, падзівіцца, можна сказаць, бо яшчэ нешта тут будзе новае, бо ён на гэтым не становіцца, ксёндз-канонік Ігор, напэўна. Будуць тыя, якія, можа, будуць казаць, а навошта? Але Бог дзейнічае праз нас, людзей. І таму хочацца яшчэ раз падзякаваць тым, хто Божую волю, Божы загад, альбо запрашэнне, так як Марыя свой час на яго запрашэнне быць удзельніцай збаўлення чалавека адказала так, то многія людзі, і тыя таксама, которые многа ахвяравалі часу, здольнасцей сваіх, умеласці, того мастацтва, улажылі, як мы кажам, сэрца ў гэта. Але таксама і тыя, якія маглі ахвяраваць і ахвяравалі тое, што маглі ахвяраваць. Кожны з вас прыклаў сваю далонь, сваю руку да гэтай цудоўнай справы, да гэтай святыні. І яна ёсць, і яна будзе. Але гэта залежыць таксама і ад нас, тут прысутных і парафіянаў. Яна будзе жывой святыняй тады, калі тут будзе люд Божы, калі будзем прыходзіць. Таму, дзякуючы вам за гэтую святыню, таксама і прашу клапаціцца пра рэлігійнае, духоўнае выхаванне сваіх дзяцей, нашых дзяцей, дзяцей нашага народа, каб яны Бога пазналі, каб яны ў праўдзе жылі, каб яны вольнымі былі ад граху. І таму да гэтага трэба прыкладацца. Ведаем, што кожны чалавек, кожнага чалавека, як кажуць, трэба выхоўваць, а асаблівым чынам нашу моладзь, нашых дзяцей. Ужо заўтра яны распачуць новы навучальны год. І, як мы кажам, ідзем у школу разам з імі. Ім здаецца, што толькі яны ідуць у гэтыя першыя чи 11 класы. А так сапраўды ідзе ўся дзяржава, вся страна. Бо і бацькі, і дзядулі, і бабулі, і настаўнікі, і многія, нават тыя, якія толькі едуць на машынах, на аўто ці на тралейбусе, і мы бачым, сочым, і таксама благаслаўляем ім, калі іх відзім, што яны прыгожа, апранутыя, ідуць у школу, як кажуць, у храм ведаў. Таму трэба спазнаваць той бачны свет, але таксама і той свет, да якога нас запрашае будаўніцтва ўжо тут на зямлі Езус Христос. Праз любоў, праз згоду, паяднанне, прабачэнне. Няхай Богу будзе падзяка, і няхай Ён не спыняе дыялогу з намі, а і таксама нас заахвочваць і нас накіроўваць яшчэ на многія справы, каб наша дзяржава, каб наш народ яшчэ ўсё больш і лепей мог жыць і праслаўляць Створцу і цешыцца прысутнасці адзін другога ў гэтым свеце. Хачу падзякаваць і гэтай падзячнай граматай з нагоды пасвячэння касцёла святога Казіміра ў горадзе Стаўбцы узнагараджаецца парафія святога Казіміра
усе дабрадзеі і будаўнікі касцёла за вялікі асабісты і фінансавы ўклад у будову касцёла святога Казіміра у горадзе Стаўбцы. Няхай усемагутны Бог благаславіць парафію святога Казіміра, усіх дабрадзеяў і будаўнікоў касцёла, а Найсвяцейшая Багародзіца мае ў сваёй апецы. Тваёй абароне аддаёмся. Святый Казимир, святые и благословленные земли белорусской, примите благословление. Пан за вами. Бог, Пан неба и земли, які об'єднав вас сьогодні для посвячення этой святыни, няхай наполнить вас своим благословлением. Бог, які захотел собрать у Сыне Своим усіх рассеянных детей своих, няхай учинить вас своею святыней и сядибою Духа Святого. Няхай Бог живе у ваших сердцах, очищених от грехов, каб ви разом з усіми святими отримали у спадщину вечное щастя. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, няхай сидя на вас и застанется назавсёды. Тривайте у супокої Христа. Я святаров запрошаю у там подвал, калі ласка, і усіх запрошених. Я запрошаю всех, тут будет культурная программа, будут спевы на эти самые, и там есть почастунок для всех. Я запрошаю сердечно на почастунок. Там есть подрихтовано, и нават шашлыки есть, коли ласка, запрошаю. Сестры. Жавороночки выступают и круглица.